Вітаю сябры, гэта YouTube-канал Еўрарадыё, мяне завуць Маша Калеснікава, і я пачынаю наш эфірны дзень. Сёння мы будзем размаўляць пра сітуацыю з гендернай роўнасцю і дыскрымінацыяй жанчын у Беларусі. Чаму? Вось чаму. На мінулым тыдні у ААН адбылося чарговае паседжанне камітэта па ліквідацыі ўсіх форм дыскрымінацыі ў адносінах да жанчын. І падчас яго упершыню за 9 гадоў справаздачылася Беларусь. Прадстаўніца ААН у Беларусі, прадстаўніца Беларусі ў ААН Ларыса Бельская рапартавала пра прагрэс у галіне гендернай роўнасці, пра тое, як класна беларускія жанчыны пачуваюць сябе і ў палітыцы, і ў бізнесе, пра тое, што ёсць дэкрэтны адпачынак для бацькоў і гэтак далей. Аднак камісія ёй не паверыла. Чаму? Зараз паразмаўляем з гендернай эксперткай, праваабаронцай Настай Базар. Наста прысутнічала пры гэтым усім, і мы пагаворым, што да чаго. Наста, вітаю. Вітаю. Слухай, ведаеш, самае смешнае, што мы яшчэ не пачалі эфір, а ў нас ужо ёсць такія каментары на Ютубе, што ніякай жаночай дыскрымінацыі ў Беларусі няма. Мне падабаецца назіраць, хто кіруе сапраўды дарагімі машынамі, што гэта жанчыны, а мужчыны на Audi 2 і 5. Ого. Ёсць толькі дыскрымінацыя свядомых. Вось што пішуць. Это ўсё ў адным сказе? Гэта ўсё ў адным сказе. Мне здаецца, што як бы рабіць вынік па таму, ці ёсць дыскрымінацыя па машынах, ну гэта зусім, мне здаецца, не зусім правільна, толькі таму, што для мяне некалі была вялікае адкрыццё такое непрыемнае, што, напрыклад, у хатнім гвалце, што гэта праблема датычыць вялікай колькасці абсалютна розных сямей, і калі я больш пачала камунікаваць з калежанкамі, якія на той момант працавалі з гэтай тэмай Беларусі, у тым ліку сховішча для жанчын з дзецьмі, якім кіравала Радзіслава, для мяне быў вялікі шок, што я была ўпэўнена, шчыра кажучы, таксама прыбывала ў гэтых стэрэатыпах, што гэта нейкія маргінальныя сем'і, гэта часцей усё людзі з алкагольнай залежнасцю і так далей, а гэта далёка не так. І калі мне расказвалі гісторыі, што жанчыны абсалютна любога ўзроўня дастатку, нават жанчына на вялікіх топавых пазіцыях у нейкіх там карпорацыях, яны таксама маглі патрапіць у сітуацыю хатняга гвалту, і таксама па сваім знаёмым ўжо датычна да калежанак, да іх працы. Я ведаю гісторыі, калі у багатых сем'ях, калі гэта багатыя, адукаваныя, з вышэйшай адукацыяй, вядомыя, у тым ліку мужчыны, але гэта ніяк не ахоўвае ад сітуацыі хатняга гвалту. Таму, на жаль, першае, што я думаю пра тое, што большасць жанчын за стырном дарагіх аўтамабіляў, у мяне пытанне, якім коштам, што за гэта. Я вельмі рада, калі гэта жанчыны самі сабе дазваляюць і могуць дазволіць купіць, вельмі рада. Але часцей за ўсё, на жаль, за такой карцінкай можа скрывацца тое, што жанчына, напрыклад, не мае абсалютна ніякіх грошай, якія яна можа патраціць сама. Яна будзе ездзіць на дарагой машыне, яна будзе мець дарагую вопратку, яна будзе мець все, што заўгодна, але выключна па нават не тое, што па згодзе, па разрашэнню, па дазволу яе мужа. Таму для мяне гэта не паказнік, на жаль. І пытанне ўвогуле, што мы маем, і якое значэнне мы ўкладваем у дыскрымінацыю. Калі мы кажам пра тое, што у нас жанчыны... Ну, у прынцыпе, мы можам і пачаць гаварыць пра тое, што было ў Жэневе, пра тое, што было заяўлена. Па-першае, я б хацела распавесці трошку пра саму механіку, таму што я першы раз туды патрапіла не тое, каб я там неяк доўга гэта планавала, так атрымалася. Я прымала ўдзел у напісанні адной з ценявых справаздач. То бок, кожны раз, калі кожная краіна недзе справаздачыцца, у ААН заўсёды ёсць мажлівасць напісання ценявых справаздач ад НДА-сектару. І гэта для мяне такая добрая практыка не ў кантэксце там файту некага, да, а ў кантэксце рознага погляду на одну і ту ж праблему. І ў гэтым годзе было 5 ценявых справаздач, некаторыя былі напісаны таксама кааліцыі розных арганізацый, была справаздача ад арганізацыі правоў людзей з інваліднасцю, і была ценявая справаздача, у якой я прымала ўдзел, гэта кааліцыя жаночых арганізацый, якія дапамагаюць жанчынам у сітуацыях хатняга гвалту. То бок гэта мэта
вось вузка накіраваная менавіта пра гэта. Безумоўна, я як феміністка, як праваабаронца, якая фокусуе сваю увагу на правах жанчын, магу як бы рэагаваць на большы спектр, чым хатні гвалт, але мы пісалі канкрэтна пра хатні гвалт. І атрымліваецца механіка такая, што на пачатку заслухваюцца вось прадстаўленне гэтых ценевых справаздач, яны ўсе павінны былі быць дасланыя загадзя, яны ўсе, па-мойму, з 6 студзеня павінны былі быць ужо у ААН, яны ўсе ёсць на старонцы ААН. І ну і вось было это прадстаўленне 10 хвілін на ўсіх, то бок па 2 хвіліны кожную справаздачу мы прадставілі. Я прадставіла справаздачу ад кааліцыі жаночых арганізацый. І потым таксама важна, што заўсёды ёсць закрытая сустрэча з НДА-сектарам камісіі, камітэта па ліквідацыі дыскрымінацыі дачынення да жанчын. Вось гэтая камісія, яна выслухоўвае НДА-сектар, то бок, ну, як бы іншы позірк, да? Што для нас важна было, што ўсё, што мы казалі на гэтай закрытай сустрэчы, ўсё было агучана членамі, членкінямі камісіі, потым, калі заслухвалася дзяржава, дзяржаўная справаздача. Вось, і тады пераходзіць вось зноў-такі да гэтых словаў і разумення іх. На слух усё выглядае супер. Ты маеш на ўвазе пра тое, што казала Ларыса Бельская? І цалкам дэлегацыя, там не толькі яна была, там былі розныя прадстаўніцы-прадстаўнікі, але гучыць все вельмі добра. Яны абсолютно не цураліся слова гендер, безумоўна, тому што там, мабыць, трэба гэтае слово казаць. Я не думаю, што так насамрэч абстаяць справа, напрыклад, у Беларусі, тому што калі яны заявлялі пра тое, што у школах ёсць сямейная гендерная адукацыя, ну, шчыра, у мяне пытанне, я пра гэта казала ўжо не раз розным медыа, у мяне пытанне, ці будзе дзе-небудзь, калі-небудзь у беларускай школе гучаць слова гендер. Ну, то бок, гэта не пра тое, што гэта павінна быць, але пра тое, што давайце проста казаць, як ёсць. Вось, таму на словах, да, ўсё вельмі прыгожа, Беларусь займае 29 месца са 166 краін па гендернаму разрыву. То бок, ну, гэта даволі высокае месца. І атрымліваецца, па паказніках, па словах усё вельмі класна, да? 70% жанчын працуюць у дзяржструктурах. Там 80% жанчын працаздольнага ўзросту працуюць. Гэта таксама добры паказнік. Але камісія сама кажа, што гэта ў асноўным сферы адукацыі, сферы медыцыны, то бок гэта не высокатэхналагічныя сферы, гэта не сферы, дзе больш высокія заробкі. Камісія таксама казала, напрыклад, пра забароненыя прафесіі, ні разу не назваўшы гэта забароненай прафесіі, да? А назваўшы гэта як зноў-такі там клопатам дзяржавы пра жанчын. А у нас, дарэчы, забароненых прафесій дагэтуль 84. Здаецца, так, іх было дакладна, мне здаецца, што ў 20-м годзе больш за 150, 160 з нечым, і потым у нейкі момант 80 з нечым і прыбралі, але зноў-такі не таму, што жанчына мае права вырашаць, будзе яна нараджаць не, бо забароненыя прафесіі гэта выключна пра ахову цела чалавека, якое можа нарадзіць, я б так сказала. Ну, то бок это клопат пра рэпрадуктыўную сістэму жанчыны. І такім чынам не жанчына вырашае, хоча яна нараджаць ці не хоча. Альбо часта гэтая прафесія яшчэ з высокімі заробкамі. А дзяржава вырашае за жанчыну. Дык вось гэтыя 83 былі скасаваныя не таму, што, не памятаю, 83-86, але не таму, што, о, так, жанчыны могуць вырашаць, а таму, што ў іх проста перастала быць неабходнасць. Яны сталі больш... Гэтыя прафесіі сталі больш тэхналагічнымі, і яны замянілі па факту і жанчын і мужчын. Вось, але не ведаю, якія зараз, але я памятаю, што ў 20-м годзе, калі я цікавілася, то, што мяне больш за ўсё здзівіла, гэта тое, што жанчынам нельга было збіраць, значыць, садавіну вышэй, чым метр з нечым, ну, то бок не лезьце на драбіны, бо зноў-такі, калі ўпадзе, то раптамі на цяжарнае, і, значыць, будзе бяда. І нельга выдуваць са шкла некага дыяметру вазачкі, то бок да некага дыяметру можна, а большага нельга. Ну, для мяне гэта адсутнасць свабоды выбару. Для мяне гэта тое, што я не функцыяную ў гэтай краіне як суб'ект, а я функцыяную як аб'ект, за якога вырашаюць. І таму, як і тут няма ніякай дыскрымінацыі, так і ў дзярждэлегацыі дыскрымінацыі няма. Але на справе сітуацыя абстаіць абсалютна не так, канешне. Ну, там сярод яшчэ агучаных спадарняй Бельскай, так, і прадстаўнікамі беларускай дэлегацыі момантаў былі і тое, што жанчыны ў палітыцы добра сябе адчуваюць, і была прыведзена Качанова, хаця з тэлевізара заўсёды гучыць тое, што Канстытуцыя Беларусі не пад жанчыну, так, што прэзідэнткай жанчына быць не можа і гэтак далей. То бок таксама гэта... Я думаю, што да, я думаю, што насамрэч гэтыя жанчыны, як ніхто іншы, як і жанчыны, напрыклад, у апазіцыйнай палітыцы, як ніхто іншыя
я лічу, што гэта яшчэ цяжэй. То бок цяжка ў працы, мне здаецца, у палітыцы з таго, што я назіраю, з таго, што мне вядома, прынамсі з той палітыкі, якая мне дасяжна, да, апазіцыйнай, жанчынам трэба яшчэ больш рэсурсаў, больш моцы, каб адстойваць сябе ў палітыцы. Таму я ўпэўнена, што жанчыны, якія знаходзяцца ў дзяржаўным, у дзяржсектары менавіта вось палітычным у Беларусі, што ім вельмі непроста, і так патрабуе ад іх вельмі шмат рэсурсаў і сіл, і мне б наадварот хацелася, каб мы неяк кансалідаваліся і давалі падтрымку адна адной, а не атрымліваецца то бок гэтымі словамі яны абясцэньваюць усіх іншых жанчын, якія намагаюцца патрапіць у палітыку, якія спрабуюць, а ў іх не атрымліваецца, таму што гэта не так проста, таму што ўсё роўна светам кіруюць не жанчыны, пакуль што, прынамсі. І насамрэч я б не хацела, каб жанчыны, я б хацела, каб проста мы усе разам былі, але гэта пакуль што недасяжна, мне здаецца. Дарэчы, ходзяць такія чуткі, што вось тое, што пачалі выпускаць палізняволеных, гэта менавіта вынік дзейнасці Наталі Петкевіч. Я маю на ўвазе, што гэта жанчына падштурхоўвае мужчын да таго, што ўсё ж трэба неяк ісці да кампрамісу. Я чула такое меркаванне. Абсалютна не ведаю. Я ведаю, што якраз такі вось ценявая справаздача і, ў прынцыпе, наша праца, яна сканцэнтравана на падтрымцы жанчын у сітуацыі хатняга гвалту. То бок, калі мы кажам пра кааліцыю, то гэта абсалютна апалітычная структура, это не пра палітыку. Я магу толькі пра палітыку казаць як сябе як актывістка, але з таго, што ты сказала, я думаю, што мажліва, калі-небудзь мы даведаемся, а што насамрэч паўплывала. На дадзены момант мая пазіцыя, напрыклад, як актывісткі, пакуль мы не ведаем, што працуе дакладна, варта выкарыстоўваць усе варыянты. Мы маглі б пайсці зараз у палітыку, казаць пра працуюць санкцыі, ціск на рэжым ці не працуе. Гэта розныя меркаванні ёсць, але мне здаецца, што я не магу адмаўляць вось гэта. Я не чула такой версіі, але я не магу і гэтага адмаўляць. Я не магу адмаўляць. Мы ж вельмі шмат чаго не ведаем. Хто каму піша, хто дзе просіць, што вырашаюць самі дзяржаўныя структуры паміж сабой. Незразумела. І таму, мне здаецца, калі мы кажам пра палізняволеных, то тут трэба выкарыстоўваць усе магчымыя варыянты і перамоваў, і санкцый, усё, і глядзець, што працуе, але заяўляць, што там, дзякуючы мне некага выпусцілі, альбо гэта я паўплываў ці паўплывала, мне здаецца, што зараз гэта трошку ранавата пра гэта казаць. І для мяне гэта трошку заўсёды дзіўна, таму што, мяне ў гэтым часам, так сказаць, папракаюць, хайп на касцях там альбо на крыві, як з тым маршам па Лізе Єрцен, але насамрэч для мяне вось гэта з'яўляецца такім хайпам. Нам што важна? Заявіць, што гэта я паўплывала і я змяніла, ці каб людзей выпусцілі. Таму я б дакладна не буду прытрымваць тут ніякай пазіцыі і казаць, што нехта мае права ці не мае права казаць, ці гэта працуе ці не працуе. Мы не ведаем, што працуе, таму варта рабіць з розных бакоў, каб яно такі спрацавала. Слухай, у нас тут такія цікавыя каментары. Галоўная гендерная праблема ў Беларусі, у сучаснай Беларусі, таму што ў Лукашэнкі няма дочкі, а ёсць толькі сыны. Яго ёсць невесткі. Ёсць невесткі, І так. мы бачым, як у іх таксама ўсё добра. Ёсць яшчэ пытанне, ці ёсць у Беларусі забароненыя прафесіі для мужчын? Не, конечно. Слухайце, трэба пагугліць, але мне здаецца, у прынцыпе, у свеце няма забароненых прафесій для мужчын, што вельмі цікава, таму што насамрэч ёсць прафесіі, якія вельмі шкодныя менавіта для рэпрадуктыўнай сістэмы мужчын. Напрыклад, штось цікавага, шэф-повар. Таму што яны гатуюць і атрымліваецца іх геніталій увесь час знаходзяцца на ўзроўні пліты, ідзе увесь час перагрэў, і ёсць даследаванне, што это насамрэч уздзейнічае негатыўна на іх рэпрадуктыўную функцыю. І ў мяне тут тады пытанне, вам не шкада мужчын, адзін можа шмат дзяцей, таму давайте просто будем спісваць. Таму мне здаецца, што ў нармальнай сітуацыі, у нармальным свеце гэта пытанне пра тое, як зрабіць так, каб гэта не шкодзіла нікому, ні здароўю ніводнага чалавека, ні жанчын, ні мужчын. Вось, але мы тут можам крануць іншую тэму, што даследаванні здароўя все адбываюцца на мужчынах. Я вось учора паглядзела якраз такі яшчэ адно даследаванне, а ты ведаеш, што вось гэта
прызнак інсульта сярдэчнага прыступа, як ён будзе па-беларуску, інфаркта, да. Вось это прызнак, што нібыта слон сеў на грудзі. Вось это адзіны такі яскравы прызнак, па якому трэба вызначаць, а ў жанчын абсалютна не так. І ў жанчын можа, я калі учора убачыла гэта, падумала, што трэба пачытаць болей, бо ў жанчын можа калоць у руцэ альбо свадзіць сківіцы. І ў іх абсалютна няма вось гэтага слон на грудзях і адышкі, а ў іх будзе інфаркт. Толькі выключна, таму што інфаркт цалкам даследаваўся выключна на мужчынах. І тады тут пытанне, а ці добра мы даследавалі цела жанчыны, мы яго яшчэ не даследавалі, а ўжо забараняем прафесіі, якія могуць прывесці да рэпрадуктыўных пытанняў. Калі вярнуцца да паседжання ОАН, якія былі пункты ў кааліцыі галоўныя? Так, я нават тут, каб нічога не забыцца, што важна. Тут пытанне не ў том, што давесці, а пытанне для мяне гэта абсалютна добрая практыка, я паўтаруся, каб паглядзець на праблему з розных бакоў. Мне больш як бы расстроіла тое, што калі ў нейкіх момантах можна скрыць за прыгожымі словамі кшталту, у нас ёсць сямейная гендерная адукацыя ў школах, чаго няма. Не, яно ёсць, проста там кажуць пра ролю мужчын і жанчыны, дагэтуль ёсць труды асобныя, да, у дзяўчынак і хлопчыкаў, і дагэтуль у прыкладах нават, не ведаю, падручнікаў матэматыкі ці гісторыі вельмі чётка праследжваецца, нават у падручніках, наколькі памятаю, ці не па замежных мовах, калі мы вывучаем тэму, то там будзе жанчына хутчэй за ўсё, там, не ведаю, з ганучай ці з венікам, да, мужчына будзе там, не ведаю, за кампутарам ці за старном машыны. Таму гэта ўсё, яно можна прыцягнуць. То часам былі аб'ектыўная хлусня, і гэта было балюча слухаць, але што важна данесці прыклад, яны казалі пра ахоўнае прадпісанне, гэта тое прадпісанне, якое даецца ў сітуацыі хатняга гвалту. Яны не сказалі пра тое, што гэтага недастаткова, ці там якія хібы, яны сказалі, што ахоўнае прадпісанне паказала сваю эфектыўнасць. Былі названы вельмі дзіўныя лічбы, таму што яны сказалі, вось гэта я не запісала, не хачу хлусіць, дакладна больш, чым 20 тысяч, ці 22, ці 33 тысячы было ахоўных прадпісанняў. Я ведаю, што за апошні, за 23, по-моему, 24 год, і я ведаю, што мы гэта абмяркоўвалі з кальжанкамі, што да 20-го году было 7 тысяч. То бок гэта вельмі дзіўныя нейкія лічбы і такое ўражанне, што ўзятыя са столі, але праблема ў чым, што ахоўнае прадпісанне зараз дзейнічае на 30 дзён. Гэтага дакладна недастаткова для вырашэння сітуацыі хатняга гвалту і немагчыма яго прадоўжыць. То бок, напрыклад, тут, што было ў ценявой справаздачы, гэта прапанова зрабіць прынамсі год, таму што гэтага недастаткова. Таксама пытанне калі пра гендерную роўнасць, пра адпачынак, не магу дагэтуль назваць адпачынак дэкрэтны, да? Вось гэта 14 дзён адпачынку. Для бацькоў, для мужчын. Я яшчэ ў 2018 годзе ездзіла з прадстаўніцай Міністэрства сацыяльнай абароны у Берлін па праграме якраз такі вось падтрымкі сям'і. Мы разглядалі, а як гэта працуе ў іншых краінах. І яна тады мне сама казала, што калі ўвялі гэты закон, Міністэрства труда і соцзащиты атрымала вельмі шмат лістоў ад мужчын негатыўных, кшталту, чаму вы за мяне вырашаеце, што я павінен не працаваць. І гэта звязана ў тым ліку з эканамічным паказнікам, да, 14 дзён не ўсе могуць сабе дазволіць, калі нараджаецца дзіця, пайсці на 14 дзён з пункту гледжання эканамічнага, таму што яшчэ адзін пункт, это разрыў заробкаў, да якога мы вернемся. То бок, гэта не абавязковы. Гэта не абавязковы дэкрэтны вось гэты адпачынак на 14 дзён, а гэта тое, што мужчына мае права запатрабаваць у працадаўцы, і працадаўца не мае права адмовіць. Ніхто нават не прачытаў, што гэта па жаданню мужчыны, а ўжо пайшоў негатыў. То бок нават на 14 дзён, як бы мужчыны не гатовыя былі ці не хацелі. І тут не пра тое, што мужчыны дрэнныя, пра тое, што чаму, да, з эканамічнага пункту гледжання. Дык вось і зараз гэта дагэтуль ёсць, і гэта таксама было прадстаўлена як нейкі там ноу-хау і клас, але гэта не абавязкова і гэта не працуе. І, напрыклад, калі браць прыклады іншых краін, я была ў тым ліку з гэтым жа ж пытаннем таксама сацыяльнай падтрымкі сямей у Швецыі. У іх 1,5 года, з якіх абавязкова 3 месяцы павінна ўзяць нехта іншы. То бок, калі мужчына бярэ там на большую частку, 3 месяцы з гэтага 1,5 года абавязкова павінна ўзяць жанчына. Калі жанчына бярэ дэкрэтны, то абавязкова 3 месяцы мужчына. І яны расказвалі, як это ўсё добра працуе, як мужчыны там пачынаюць разумець, што як это цяжка. Там это такія банальныя прыклады прыватныя, калі я думаю, што там дабудую свой гараж
гараж, а аказалася, што на гэта часу не хапіла і гэтак далей. І мы таксама усе такі захапляліся клас, пакуль мы не зразумелі, што ў іх выплаты дэкрэтныя 80%, а ў карпарацыях 100% ад іх заробку. І калі мы спыталі, а ў нас на той момант было 30, і калі мы кажам, а калі б у вас было 30%, вы пайшлі бы ў дэкрэтныя? Яны кажуць, не, гэта эканамічна немагчыма. І таму тут пытанне другое, тут пытанне не ў тым, там, ці хочуць мужчыны, а ў тым, што ў нас у Беларусі гэта немагчыма, таму што проста эканамічна сям'я не вытрымае і не выжыве. Калі мужчына пойдзе ў дэкрэт, часцей за ўсё на заробак жонкі сям'я не выжыве. І гэта яшчэ адзін пункт, што ў краіне дагэтуль ёсць 25% розніцы ў заробках, на што, напрыклад, дэлегацыя патлумачыла так, што жанчыны абіраюць больш лёгкія прафесіі, часцей абіраюць непоўны працоўны дзень альбо выходны дзень, там, у тыдзень дадатковы. Але чаму так адбываецца? І чаму жанчыны выбіраюць больш лёгкія прафесіі? Ці ёсць нейкі стымул? А на пытанне, чаму толькі, па-моему, 23%, это камісія якраз такі камітэта пыталася, чаму толькі 23% жанчын выбіраюць тэхнічныя прафесіі, якія могуць адукацыю, якія могуць прывесці да прафесіі з добрым заробкам. Адказ быў, што вот так сложилось. Это цытата, я зараз не утрырую, запіс ёсць. Вот так сложилось, так получилось. Краіна нічога не робіць, каб стымулировать, каб даваць падтрымку жанчынам. Я памятаю, што яшчэ до 2020 года гэта Белстат, это афіцыйная статыстыка, это, як я люблю казаць, не феміністкі палічылі, да? 83% жанчын у сістэме здравааховы ў Беларусі усе разам атрымліваюць столькі, колькі 17% мужчын у гэтай жа сістэме. Толькі таму, што мужчыны на галоўных пасадах. І тут можна зноў сказаць, таму што жанчыны нараджаюць, яны не могуць працаваць так, як мужчыны, хірургінь таксама не так шмат, як хірургаў з гэтага пункту гледжання, хаця даследаванні кажуць пра тое, што жанчыны часта больш могуць быць прафесіяналкамі ў гэтай сферы. І тады ў мяне пытанне, чаму так? Ну, а як так здарылася, што ў нас няма у спіске прафесій медбрат? У нас ёсць медсестра афіцыйна. У нас няма назвы медбрат. У людзей, не ведаю, калі нехта ведае, напішыце ў каментах, папраўце, але да 2020 года, наколькі я шукала гэту інфармацыю, я знайшла, што у чалавека, які працуе на гэтай пасадзе, у мужчыны будзе напісана у трудовой медсестра. Ну, тады пра што мы кажам? Я ўжо не кажу пра фемінітывы, потому что фраза «женщина-космонавт полетела в космос» — это так само, как досягнение было. Но я не думаю, что язык бы зломался сказать «космонавтка полетела в космос». Альбо «уважаемая председатель камісіі». Мне таксама, мне не зразумела, чаму. Мне здаецца, вось у гэтым і бачны сэнс. Але я б хацела сканцэнтравацца ўсё-такі на нашай ценевой справаздачы, што было важна. Я ўжо казала пра адпачынак, вось это 14 дзён, пра адукацыю ў школе, але таксама важна яшчэ пра заробак і пра хатні гвалт. Самае галоўнае гэта вось гэта прадпісанне першае, другое пыталі пра сацыяльна небяспечнае становішча, тое, што па-руску называецца СОП, і тое, чаго ўсе вялікая колькасць баіцца ў Беларусі. І гэта тое, пра што казалі якраз такі арганізацыі, якія працавалі жанчынамі ў сітуацыі хатняга гвалту і да 2020 года, і зараз, што, на жаль, калі жанчына заяўляе пра сітуацыю хатняга гвалту ў міліцыю, сям'ю ставяць вось у гэта сацыяльна апаснае палажэнне. І гэта структура, яна прызваная дапамагчы. Яна прызваная дапамагчы сям'і прайсці крызісную сітуацыю і падтрымаць, у першую чаргу, дзіцёнка. Але на справе гэта страх адбора дзяцей, і гэта была да 2020 года вялікая прычына вялікай колькасці не заяваў у міліцыю з боку жанчын проста з-за страху. Плюс другое, пра што заўсёды казалі таксама, это тое, што калі ёсць заява, гэта штраф. Штраф агрэсару, але сямейнага бюджэта, што ў сваю чаргу цапной рэакцыі, зноў ланцуговай рэакцыі зноў выклікае сітуацыю гвалту, калі мужчына зноў зрываецца на жанчыне. І гэтыя аспекты не былі агучаны. Таксама важна казаць пра тое, што зараз жанчыны ў Беларусі яшчэ і баяцца з-за палітычнай актыўнасці. І насамрэч, калі жанчына звяртаецца ў міліцыю, то найперш яе скануюць на палітычную актыўнасць, а не на сітуацыю хатняга гвалту. І такія сітуацыі таксама былі, мы пра іх ведаем, пра гэта ўжо пісалі, калі была сітуацыя, калі жанчына падала заяўленне па хатняму гвалту, але ў яе былі косы, там нейкія кончыкі былі чырвоныя, белыя. Наколькі я шукала, гэта насамрэч не было звязана з БЧБ. Але калі я не памыляюсь, яе зрэзалі гэтыя косы насільна і далі штраф за адзіночны пікет. У такой сітуацыі якая жанчына пойдзе ў міліцыю?
Ну, зразумела, што не. І таксама варта памятаць, што тое, пра што мы казалі, напрыклад, з 20-го года фем-супольнасць, што пры адсутнасці хатняга гвалту і гвалту вось на такім бытавым узроўні не была б магчымасць такога узроўня дзяржаўнага гвалту, тому што яно пачынаецца ўсё з кожнай сям'і, з кожнага вось ячейкі общества, да? Але калі гэта нармалізавана, то яно выходзіць да таго, да чаго мы прыходзім. Таму варта казаць, варта агучваць, каб ўсё-таки была магчымасць неяк на гэта ўплываць і неяк нешта за тым рабіць. Наста, а ёсць магчымасць неяк палічыць ці, ну, мець магчымасць зразумець пра тое, што адбываецца з хатнім гвалтам цяпер у Беларусі, бо ж гэта, як яны называюць, інфармацыя для служебнага пользования, да, так? закрылі. Вось яны гэта ўсё пазакрывалі, ці ёсць вось нейкія, не ведаю, лічбы, ці проста разуменне, што адбываецца, больш стала, менш стала? Дакладна стала больш. Узрасло, просто зараз, я думаю, што менш звяртаюцца людзей і менш магчымасці звярнуцца некуды, але прынамсі можна агучыць тыя лічбы, якія былі да гэтага. Это тое, што ліквідаваная вось гэта гарачая лінія, на якую магла пазваніць жанчына, за 9 год было 15 тысяч зваротаў. А у шэлтары, у сховішчы Радзіславы за 20 год іх дзейнасці пражыло больш за 555 жанчын з дзецьмі. Нават там невялікія арганізацыі, такія рэгіянальныя, не ў Менску, да іх звярталася шмат жанчын. Гэтага зараз няма. Вось гэта важна зразумець, што зараз НДА-сектар, ён разрушаны. Пра гэта таксама было пытанне, пра тое, што гэтая справаздача была напісаная без удзелу там незалежных НДА, напрыклад, да, недзяржаўных арганізацый, на што быў адказ, што не гэта, а што чаму дзяржава, значыць, не звяртаецца да арганізацыі, да, каб раіцца, пісаць разам, на што было сказана, што была справаздача, была напісана якраз такі з НДА, так што ваше пытанне не мае пад сабой, значыць, там падставу. Толькі праблема ў тым, што 9 гадоў таму, і там насамрэч прымала 5 арганізацый удзел у напісанні справаздачы, усе яны ліквідаваныя. 4 ліквідаваныя прымусова, адна прыняла рашэнне ліквідацыі пасля 21 году. І калі кажуць пра такая цитата таксама была, что мы не видим потребности в независимых специализированных, значит, НГО. Вось, таксама яны кажуць пра тое, што зараз існуе 15 арганізацый жаночых, выключна жаночых у Беларусі. Я не змагла знайсці ўсе, але тое, што агучвала сама дэлегацыя, гэта Беларускі саюз жанчынаў, які існаваў там з 90-х, здаецца, і таксама яны некалькі разоў за сваю справаздачу узгадвалі арганізацыю Матуля і арганізацыю Пакроў, і гэта рэлігійныя арганізацыі. І я не магу сказаць, што гэта дрэнна ці добра ў тым сэнсе, што я зараз настайнасць, але пытанне ў тым, што калі гэта толькі рэлігійныя арганізацыі, то мне пытанне. Таксама уздымалі пытанне, напрыклад, тых предабортных кансультацый, на што камісія сказала, што гэта не абавязкова, хаця інфармацыя, якую як бы можна знайсці, што гэта ўсё-такі абавязкова, што перад абортам трэба прайсці гэтую предабортную кансультацыю, і яе праводзяць якраз такі часцей за ўсё арганізацыі, якія рэлігійныя. І наколькі тады гэта насамрэч справядліва ў дачыненні да жанчыны, таму што шчыра, калі ўжо гэтую тэму падымаць, я ведаю вялікую колькасць жанчын, якія рабілі аборты, і я амаль што не ведаю ніводную, для якой гэта было б проста. Гэта заўсёды, гэта складаны ўсё роўна выбар, гэта, па-першае, гэта цяжка фізічна, гэта цяжка маральна заўсёды. І часцей за ўсё гэта насамрэч няпростае рашэнне, на якое жанчына наважваецца, і ты прыходзіш, і табе расказваюць пра тое, што у плода ёсць там ручкі, ножкі. Гэта для мяне гэта трошку дзікуства. І фраза, таксама цытата, я разумею, што хваляванне таксама сыграла сваю роль, тому што я ўпэўнена, што там таксама людзі. Трэба таксама не забываць, што як бы яны там не хлусілі, гэта таксама людзі, яны таксама перажываюць, вялікі ўзровень міжнародны, это таксама справаздача. Таму я, безумоўна, спісваю на перажыванне, але калі прадстаўніца Міністэрства здравааховы кажа фразу «на этапе плода сохранить жизнь ребенку», і это вось якраз прадабортная гэтая кансультацыя, што там, я не памятаю ўжо шчыра, там занадта шмат было інфармацыі, ад якой проста маргаць хацелася. За апошнія ці не 2 гады, ці год нават,
23 тысячы жизней спасено, яны так гэта прападносяць. Але мне пытанне, а што з жыццямі гэтых жанчын, улічваючы, напрыклад, статыстыку разводаў афіцыйную, да, іх больш, чым бракаў, статыстыку невыплаты аліментаў, а што з гэтымі жанчынамі? Вы можете падтрымаць пры нараджэнні дзіця, даць калыску, там нейкую вопратку, а выхаваць дзіця колькі каштуе? Ну, гэта вельмі дорага, і гэта часта, на жаль, проста элементарны эканамічны фактар, які не дазваляе жанчыне зрабіць выбар нарадзіць дзіця. Таму што альбо ўжо ёсць дзеці, альбо жанчына разумее, што, ну, куды? Як гэта пацягнуць, тым больш адной. Наста, а вось гэтыя моманты наконт таго, што ў нас дзяржава задумваецца, каб там крыміналізаваць сітуацыю з child-free, напрыклад, ці з ЛГБТК супольнасці, яны гучалі? Гучалі. Тут я ўжо магу здымаем, значыць, шапачку прадстаўніцы кааліцыі. Тут я магу сказаць, як прадстаўніца ЛГБТК супольнасці, як актывістка. Так, гучалі. Было пытанне, па-першае, дэлегацыя прадставіла вынікі даследавання, якое яны зрабілі ў Беларусі, даследаванне па дыскрымінацыі, наколькі людзі адчуваюць там дыскрымінацыю, і па вынікам іх даследавання 0,1% людзей адчувае дыскрымінацыю па прычыне сексуальнай арыентацыі. Улічваючы ціск на ЛГБТК супольнасць, які адбыўся асабліва моцны ў верасні, ён быў і дагэтуль, але ў верасні асабліва, і ведаючы, якая колькасць ЛГБТК людзей вымушана была з'ехаць, нават тых, хто ніяк не былі датычныя палітыкі, але яны ЛГБТК людзі, я лічу, што гэта, канешне, мне цікава, каго яны апытвалі, якую аўдыторыю яны апытвалі, таму што гэта дакладна неправда. Тут я магу ўжо казаць, як чалавек, якая камунікуе з ЛГБТК супольнасцю, у тым ліку, як унутры Беларусі, так і з арганізацыямі, якія экзайл на выездзе, ну, у эміграцыі, але працягваюць працу. Это першае, і другое, і там была, канешне, фраза, што, канешне, там кшталту любіце, кого хаціце, ці неяк так яны сказалі. Ну, гэта было дзіўна чуць. А другое было канкрэтнае пытанне па вось гэтаму. Я таксама не хачу блытаць юрыдычнымі назвамі, гэта не закон. Гэта было... Я вось гэта не падрыхтавала, соры, тое, што было ўвесну, вось дадатак да некага закона пра парнаграфію, гэта не закон выйшаў, гэта было ў Міністэрстве культуры, яно, як бы, правільная фармулёўка іншая. Гэта было, як бы, дадатак да таго, што ўжо ёсць абазначэнне парнаграфіі. Просто калі раней парнаграфія мелася на ўвазе адно, то цяпер туды ўпісалі нетрадыцыйныя аднашэнні. Ну і давайте я нагадаю на всякі выпадак як праваабаронца, што нетрадыцыйныя аднашэнні гэта таксама hate speech, як і меншасці, гэта ў тым ліку і беларускім медыа незалежным, хочацца сказаць, таму што часта выкарыстоўваюць сексуальныя меншасці, гэта hate speech. Пытанне, хто меншасці. Для мяне па падлікам здаровы, крэпкі, адукаваны, белы, цызгендерны гетарамужчына, вось гэта меншасць. Ну, это правда, я зараз не крытыкую і не абражаю, але насамрэч іх менш за ўсё, мне здаецца. Таму некарэктна так называць. Тым не менш, яны прыпісалі туды нетрадыцыйныя аднашэнні, нетрадыцыйныя, і гэта значыць гомасексуальныя, і там гэта далей. І было пытанне ад камісіі камітэта пра тое, што вось, а што ж это вось за закон, а як так? На што быў адказ, што гэта абсалютна не датычна ЛГБТК людзей, гэта датычна проста кантролю за значыць, контентам, да, і ўсё такое. І ніяк гэта на ЛГБТК не паўплывала, і гэта хлусня, таму што ў справаздачах ЛГБТК арганізацый ёсць кейсы, калі менавіта па гэтай вось гэтаму дадатку да там некага палажэння ці закона заведзены 2 крымінальныя справы на трансгендерных персон. І гэта вядомыя факты. Таму, ну, як бы, гэта проста хлусня, гэта неправда. Вось, другая справа, калі мы кажам пра ЛГБТК, это пра тое, што агулам вось гэта нармалізацыя гвалту, такая на дзяржаўным узроўні, яна, на жаль, дазваляе, ну, безумоўна, нармалізуе яе на іншых узроўнях, да, і калі яна павышае, безумоўна, ўзровень гомафобіі. І я тут зноў кажу не пра правы ЛГБТК, не пра тое, каб там павесіць на кожным, значыць, доме сцяг і абавязкова давайце ўсе хадзіць на прайды. А я кажу пра тое, што ніхто, напрыклад, не мае права біць іншага чалавека. А такі кейс быў, калі мужчына на вуліцы збіў трансгендерную жанчыну, таму што яна трансгендерная. Просто мужчына. Это беларускі кейс. Да. Там была гісторыя, што там і палітыка была прыплеценая, але я разумею, што некалькі год назад гэта было малаверагодна. Мажліва, людзі маглі б там адмахнуцца альбо там выказаць неяк сваё там недовольства, але ну не збіваць, разумееш? Цяпер гэта магчыма, таму што калі
вось ім усім можна, то чаму мне нельга? Ну, як бы, разумееш, нават калі гэта людзі супраць рэжыма, але умоўна рэжым дае ім дазвол гнабіць нейкую частку супольнасці, нейкую маргіналізаваную групу, пры гэтым, што я заўсёды намагаюся сказаць, чаму я пра гэта кажу. Не таму, што я лесбійка, а таму, што вядомы кейс, які быў публічны шмат разоў, калі стаўленне да чалавека, якога затрымалі, змянілася толькі з-за таго, што сілавікі вырашылі, што чалавек гей. Толькі выключна па выглядзе, таму што чалавек быў вельмі ухожаны. У яго не былі намаляваныя пазногці. Гэта зразумела, што адразу запіс. Ён быў проста ухожаны. У яго была добрая фрызура, ён добра пах, ён быў добра прыгожа апрануты. У яго быў манікюр абразны, які нармальна робяць шмат, вялікая колькасць мужчын. Толькі за гэтага яго прыпісалі да ге. Гэта быў гетра чалавек, у яго была жонка, але толькі з-за таго, што яго прыпісалі да ге, да яго стаўленне адразу змянілася нашмат горшае. І я гэты прыклад прывожу да таго, што каб было разуменне, што гэта не нейкая частка, якая мяне не касаецца грамадства. Гэта пра рознасць, якую проста выкарчоўваюць. Абсалютна любая рознасць. І на месцы гэтага мужчына можа быць абсалютна любая чалавек у Беларусі. Я пра гэта хочу сказаць, што это не нашыя праблемы ЛГБТК супольнасці, это праблема нецярпімасці да абсалютна любой рознасці. І гэта можа быць потым child-free, што да ЛГБТК, напрыклад, абсалютна не мае ніякага значэння, таму што як не дзіўна, уявіце сабе, лесбійкі таксама нараджаюць. Дзіўна. І это не, колькасць, дэмаграфічны стан дакладна не змяніўся б, калі б у нас былі легалізаваны аднаполыя шлюбы. Дакладна не змяніўся б. Мажліва, нават бы і вырас. Я памятаю, што пасля 80-х, дарэчы, гэта даведалася таксама ад каліжанкі і не шукала інфармацыю, а цікава пашукаць, што нават нейкі перыяд быў, называўся бэбі-бум, менавіта звязаны з тым, што ў нейкай краіне легалізавалі аднаполыя шлюбы, і лесбійскія пары пачалі вельмі шмат нараджаць, бо это стала магчыма афіцыйна. І там нават пайшоў прырост у дэмаграфіі. То бок, каму гэта перашкаджае, мне незразумела. А як ты лічыш, вось якіх новаўвядзенняў, якія, значыць, дзяржава ўводзіць у барацьбе за так званыя традыцыйныя каштоўнасці, варта асабліва цяпер асцерагацца? Вось яны дакладна нічога добрага грамадству не прынясуць. Слухай, я думаю, што, безумоўна, пра child-free, для мяне гэта нейкая... яно ніколі не будзе нічога працаваць, калі прымушаць. Шчыра. Мне здаецца, што калі б, наадварот, пра гэта перасталі ўсе гаварыць, і пра ЛГБТК таксама, ЛГБТК, асабліва ў апошні час для мяне ўвогуле дзіўна, чаму столькі ўвагі гэтай тэме, і чаму так яна трыгерыць. Гэта проста невялікая частка людзей, якая ніяк не сыграе ролі, балюча асэнсоўваць тое, што вялікая колькасць людзей, з якімі я размаўляла, троху гамафобна настроены альбо гамафобна настроены, некаторыя прям прызнаюцца, што пытанне не ў тым, што там умоўна мае дзеці заразяцца, што гэта прапаганда, а ў тым, што мае дзеці асэнсуюць сябе як ЛГБТК. Вось гэта сумна, што мы гатовы дзеля ў тым ліку свайго камфорту, каб на нас не глядзелі коса, дзеля камфорту грамадства, дзеля, і бяспекі, безумоўна, зараз гэта небяспечна, не прымаць сваіх дзяцей і іх, якія яны ёсць. Улічваючы ўзровень гамафобіі, улічваючы дыскрымінацыю, улічваючы гвалт у дачыненні да ЛГБТК, я не ўяўляю, як можна свядома проста сказаць, а сённяшняга дня я лесбійка, прикольна. Это не прикольна менавіта з пункту гледжання гамафобіі. Таму мне дзіўна, чаму так да гэтага чапляюцца, і той самае child-free. Мне здаецца, што каб проста папусціцца і проста на гэта не казаць пра гэта наадварот, а рабіць больш крэпкай эканоміку краіны, але калі ў цябе дзіры, то што рабіць? Толькі адцягваць увагу. Вельмі раю ўсім, у каго ёсць магчымасць, мне здаецца, яно і на пірацкіх ёсць сайтах, і паўсюль ёсць магчымасць паглядзець. «Как стать диктатором», по-моему, есть такий сериал, здаецца, Netflix. І там 6, по-моему, серый, кожная серыя прысвечана метадичке, прям метадичка, дзе напісана па пунктах, і разгледжана кожная серыя на падставе якога-небудзь дыктатара. І вось якраз такі пра вось гэту іншасць вельмі добра разгледжана на прыкладзе Гітлера, што проста прыдумайце групу людзей, супраць якіх усім будзе класна быць супраць. І можна тады не думаць пра эканоміку, пра ўсё астатняе. Таму балюча, што гэта вельмі вялікі фільтр,
Фільтр заўважаць, што кажуць твайму дзіцёнку ў школе, што кажуць з экранаў тэлевізара, што кажуць нам білборды, да, дзе заўсёды будзе сям'я. Яны самі кажуць, што камісія сказала, што мы, значыць, у нас богатые традиции, и, значит, в общем, традиционная семья — это крепкая семья с детьми. То бок ужо як бы child-free сюды не ўпісваецца. Але нават калі мы паглядзім на крепкую сям'ю з дзецьмі, тое, што мы бачым візуальна на білбордах, у рэкламах, у фільмах, паўсюль, гэта у ідэале намаляваны мужчына, жанчына, два дзіцёнка, яшчэ і пажадана хлопчык і дзяўчынка, каб розныя былі. Тады прям вообще будет хорошо. Давайте поглядим рэчаіснасць. Ну, это правда? Это неправда. У нас больше разводаў, чым бракаў. За 23 год Белстата статыстыка, по-моему, там 57% разводаў на, ну, там 33 тысячи бракаў і 55 тысяч разводаў. Нешта такое. Ну, лічбы каля такіх, то бок это вялікая розніца. І ўсе гэтыя жанчыны яны самастойна выхоўваюць часцей за ўсё са сваімі мамамі, і мы, аказваемся ў аднаполай сям'і. І гэта чамусьці нікога так не хвалюе, як, напрыклад, дзве жанчыны, якія свядома хочуць нарадзіць дзіця і выхоўваць як дзве мамы. Вось гэта хвалюе чамусьці больш. Таму звяртаць увагу на што? Звяртаць увагу, на жаль, на шмат што, да? На тое, якім чынам пачынаецца выхаванне з самага дзяцінства. І гэта ж даўно вядомы факт пра тое, што мужчын больш, значыць, склад ума лагічны, да, а ў дзяўчынак эмацыйны. Ну, мне здаецца, это ўжо такая азбука, да? Азбука гендернага равенства. Ну, якія мы цацкі даем дзецям, калі яны нараджаюцца? Якія мы даем цацкі? Мы хлопчыкам даем лего, канструктары і так далей, дзяўчынкам мы даем пупса ў вазочку. І я ўвогуле толькі нядаўна, дарэчы, там, мне здаецца, пачыналася так кіно «Барбі», пачатак просто, само кіно, там ёсць шмат пытанняў, але пачатак мяне так просто разбіў. Я толькі тады ўсвядоміла, што дзяўчаткам даюць пупсоў. То бок маленькім дзяўчынкам, якім няма яшчэ 5 год, іх з дзяцінства ім паказваюць, даюць адказнасць быць маці, у сэнсе. Ну, а потым мы кажам, што мужчыны, у іх больш тэхналагічны наш склад ума. Ну, канешне, калі гэта развіваць, то так і будзе. І на гэта звяртаць увагу на тое, што хлопчыкі могуць плакаць, таму што, ну, гэта ж таксама вялікая праблема, што хлопчыкі не плачуць, а потым у мужчын вылазіць ўсё праз іншыя хваробы, да, альбо праз тое, што яны не могуць прагаворваць, і у тым ліку гэта вылазіць у хатні гвалт, таму што няма магчымасці размаўляць проста як два чалавекі, як партнёрка. Вось, таму на гэта звяртаць увагі, але з пункту гледжання хатняга гвалту, што можна зрабіць, шчыра пышаюся сваімі калежанкамі, якія працягваюць нешта рабіць і дапамагаць унутры Беларусі. Я для сябе, як асабіста як асобная асоба, я яшчэ ў 20 годзе прыняла рашэнне, што я не магу казаць людзям унутры Беларусі, што ім рабіць, просто таму што я не там, я ўжо не ведаю той кантэкст, я не была там 4 гады, і я магу звонку глядзець і казаць, але я не магу вырашаць за людзей і прапаноўваць, што ім рабіць. Я магу толькі падтрымліваць, таму прынамсі браць гэтую дапамогу. Я лічу, што нават псіхалагічная дапамога — гэта вялікі крок у сітуацыі хатняга гвалту. Калі жанчына проста з гэтай ўсёй сацыялізацыяй жаночай, з гэтым блеймінгам, які ідзе проста на ўсіх узроўнях, што жанчына вінавата, калі жанчына прынамсі пачне думаць пра тое, што не я вінавата ў тым, што мяне збілі. Збіваць нельга ні ў якім выпадку. Жанчына гістэрыць, жанчына крычыць, жанчына абражае. Правильно сказала некалі моя калежанка, встань і зайдзі, але не бі. Ніхто нікога не мае права біць. Таму я лічу, што прынамсі псіхалагічная дапамога, ну, як і юрыдычная, якая таксама ёсць, яна ўжо можа шмат чаго зрабіць. Што рабіць з шэлтэрамі, якраз такі камісія казала пра, дарэчы, некае новае, мы яшчэ не знайшлі пасля такога інфармацыю пра нейкія аранжавыя пакоі новыя, некае новае ўвядзенне, мы пра гэта не ведаем, але пра вось гэтыя крызісныя пакоі праблема ў тым, прынамсі до 2020 года дакладна, я ведаю, што праблема была ў тым, што гэта крызісныя пакоі для людзей у крызіснай сітуацыі, это не пакоі для жанчын у сітуацыях хатняга гвалту, да. І гэта можа быць, напрыклад, не ведаю, у некага згарэў дом, і ў гэтай кватэры жыве мужчына, і сюды ж засяляюць жанчыну з дзіцём, якую збілі.
Ну, як бы. Па-першае, па-другое, я не ведаю, як зараз працэдура адбываецца, але раней гэта было... Вось зараз якраз такі камісія сказала, я была б рада верыць, калі гэта праўда, што зараз это працуе засяленне па прынцыпу заяўлення. То бок, жанчына прыходзіць, заяўляе, і яе засяляюць, бо раней, наколькі мне вядома, гэта было толькі праз камісіі, праз довады, трэба было, безумоўна, давесці, што цябе збілі, трэба было, каб была заява ў міліцыю і гэтак далей. Ну, гэтым і адрозніваліся незалежныя НДА, да, у якія жанчына не павінна была давесці, што адсутнасць сінякоў на яе целе не значыць тое, што яе не збівалі, таму што, на жаль, вядомыя былі сітуацыі, калі міліцыянты вучылі агрэсараў біць так, каб не заставаліся сінякі. Гэта таксама вядомыя факты яшчэ 2020 года. Наста, у нас тут яшчэ, ведаеш, якое пытанне ёсць. Михаил Светов. А не хотите поговорить про мужскую дискриминацию, про высокий пенсионный возраст у мужчин, про призывное рабство, про одно сплошное мужик должен, которое продвигает именно девочки, и про самоубийство? Вот такое, в принципе, слушное пытанне. Давай слушное. Я, звычайна, не вельмі хочу про гэта гаварыць толькі по одной прычыне. Для гэтага ёсць мужчыны. І я была б вельмі рада, каб мужчыны про гэта гаварылі. Таму я маю надзею, што гэта было сёння чуваць, у тым ліку і гэтаму чалавеку, які каментаваў, у мяне няма пазіцыі мужыкі-казлы. Ну, няма. Мы ўсе людзі, нам усім ёсць куды расці, нам усім ёсць пра што гаварыць. Пры гэтым, як чалавек з жаночай сацыялізацыі і чалавек, якая вельмі добра ведае, што такое менавіта жаночая сацыялізацыя, я не магу казаць за людзей з іншай сацыялізацыі. На жаль, калі мне кажуць пра прапаганду ЛГБТК, я кажу, што самая вялікая шчыра для мяне прапаганда ЛГБТК гэта вось гэта жорсткая сацыялізацыя мужчын і жанчын. Таму што ніколі чалавек з жаночай сацыялізацыяй не зможа так зразумець чалавека з мужчынскай сацыялізацыяй, як і наадварот, як людзі з аднолькавай сацыялізацыяй. І, ну, як бы, прабачце, тут, ну, як бы, лягчэй, прасцей. Пры гэтым, безумоўна, адрэагую, пытанне слушнае. І, дарэчы, пра гэта пыталася камісія таксама. І камісія гэта пытала не з пункту гледжання дыскрымінацыі мужчын, а з пункту гледжання дыскрымінацыі жанчын, чаму жанчыны раней павінны выходзіць на пенсію. І гэта таксама можна разглядаць з гэтага боку, што з аднаго боку гэта клопат пра жанчын, з другого боку гэта вырашэнне за жанчын. І, насамрэч, нягледзячы на то, што дэлегацыя сказала, што гэта па жаданню, жанчына, безумоўна, можа застацца на працы, мы ведаем, што гэта не заўсёды так. І не заўсёды жанчына, якая даходзіць да пенсійнага ўзросту, можа ўтрымацца на працы. Таму тут для мяне пытанне яшчэ, а для каго гэта больш дыскрымінацыя? Першае, другое, давайте пра іншае паговорым, а розніца ў 10 год. У нас у сярэднім працягласць жыцця у мужчын на 10 год меней, чым у жанчын. І гэта таксама прычына задумацца, а чаму так? І таму тут ёсць цудоўныя і лекцыі, і артыкулы і гэтак далей пра тое, чаму фемінізм карысны мужчынам. Я не хачу, прабачце, калі ласка, клапаціцца выключна пра мужчын, таму што мне ёсць пра што клапаціцца, прынамсі, у мяне ёсць дзеці, я маці, і я жанчына, і я бачу абмежаванне таго, што ў мяне жаночая сацыялізацыя, таму я з гэтым працую. Але гэта не значыць, што мне, напрыклад, напляваць. І я за тое, каб гаварыць пра гэта, каб мужчыны гаварылі пра свае праблемы не з пункту гледжання, гэта жанчыны вінаваты, таму што я не магу сказаць, што мужчыны вінаваты ў сітуацыі, якая склалася, таму што мы настолькі ўсе разам пагразлі ў гэтым, і гэта ў тым ліку жаночая сацыялізацыя з гэтым вось сама вінавата, яна, на жаль, дазваляе і жанчынам падтрымліваць гэтую сістэму патрыархата, так? Але прыйшоў час прызнацца, цікава, праз 20 год, мабыць, я таксама буду казаць гэту фразу, прыйшоў час прызнацца, што патрыархат не працуе і для мужчын таксама. Гэта сістэма прыніжэння. І калі мужчына мае больш прывілегіяў, чым жанчына, то іншы мужчына будзе мець яшчэ больш прывілегіяў, чым гэты. Таму мужчына таксама церпіць, і гэта праўда, і гэта вельмі слушны каментар. Я буду вельмі рада, калі гэты чалавек, калі асабліва чалавек не ў Беларусі, калі чалавек займецца гэтым і будзе прадстаўляць правы мужчынаў. Але на пачатку я прапанавала б прачакаць прывілеі і карыстацца прывілеямі, таму што прывілеяў насамрэч больш. Вось, але з таго, што ты казала пра ўзрост пенсійны, я сказала, і я лічу, што, па-першае, з гэтым трэба, я лічу, што гэта праблема вялікая, што мужчыны жывуць на 10 год меней. Ну, гэта рэальная праблема. Гэта і пра здароўе, і пра ўсё астатняе, да? Другое, гэта пра магчымасць жанчынам працаваць, да, абмежаванне. Па-трэцяе, мне здаецца, што эканоміка ў нас у такім ужо стане цяжкім, што, слухаючы якраз такі спецыялістаў у сферы эканоміцы, я разумею, я ведаю, што шмат хто кажа пра тое, што
Дакладна, у нас будзе адзін пенсійны ўзрост, і ён будзе павышацца, калі мы зможам нешта замяніць, просто тому што эканоміка не вытрымае. Таму... Так, в прынцыпе, ва ўсёй Еўропе, ва ўсім свеце. Да. Вось, нешта яшчэ мне зачапіла, што яшчэ чалавек напісаў там пра яшчэ было камісію. пра войска, пра службу войска. Дакладна, я лічу, што гэта павінна быць выключна альбо па жаданню, альбо для ўсіх, як, напрыклад, это ў Ізраілі, але зараз я не ведаю, як зараз там, да? Я думаю, што пра гэта трэба гаварыць. Я лічу, што тая сістэма войска, якая ёсць у нас, это безумоўна не працуючая сістэма. Это сістэма вось этой дзедаўшчыны, як не выкараніць, і гэта сістэма якраз такі развіцця гвалту, дазволу на гэты гвалт, легалізацыі гэтага гвалту, таму безумоўна я лічу, што вайсковая сістэма патрабуе рэформы як ніякая іншая. А вось датычна да таго, ці трэба, чаму мужчыны служаць, жанчыны не служаць, тут можна далей разагняцца, да, там типа мужчыны абараняюць жанчын, вось это ўсё, і тады ў мяне пытанне зноў, ад каго абараняюць? Ад другіх мужчын. Прычым тут жанчыны? Вы самі тут нешта прыдумалі, самі драчкі ўстрайваеце, і потым вы кажаце, што вы нас абараняеце. Дык не рабіце так, каб нас трэба было абараняць, і не будзе праблемы. Таму падтрымка мая гэтаму каментару, гэтаму чалавеку, таму што я лічу, што пра гэта таксама трэба гаварыць. Добра было б гаварыць не з пункту гледжання, вось як там было напісана, што дзяўчыны, там жанчыны гэта падтрымліваюць, што мужчына павінен. Я лічу, што ўвогуле нам трэба прыбіраць слова павінен, таму што нягледзячы на то, што мужчына павінен, я лічу, што таксама, недобрая адказнасць, адказнасць утрымліваць фінансава сям'ю. Я лічу, што так захацелася адразу, прабач, каляска, прарэкламаваць падкаст. Мы тут з жонкай запісваем падкаст, які называецца «Хто зверху». Не планавала, соры, але вельмі раю рэальна паслухаць, таму што мы там пра гэта гаворым і заклікаем, у тым ліку запрашаем гасцей і экспертаў-экспертак, і вось другі выпуск хутка выйдзе з псіхолагам, псіхалагіняй, і мы пра гэта гаварылі, і я ўпэўнена ў гэтым, што стасункі немагчыма, каб яны працавалі, калі нехта нясе 100% адказнасць за нешта адно, а нехта 100% за нешта другое. Як калі звяртацца да таго, што ў Беларусі называецца традыцыйная сям'я, гэта мужчына зарабляе, жанчына глядзіць там дзяцей, быт, правда, яна таксама працуе, але яшчэ павінна за ўсімі даглядаць за здароўем і так далей, усіх, да, і гэтак далей. Дык вось яно не працуе. Яно працуе па мне і па майму вопыту. У мяне быў і гетара-брак цягам 13 год, і аднаполы брак зараз 4 гады. Абсалютна розныя, як бы, у нас сістэмы вось это размяркоўвання. Па мне яно дакладна лепш працуе, калі гэта у нейкай сферы 70/30, у нейкай 60/40, у каго што лепш атрымліваецца, у цябе лепш атрымліваецца прыбіваць цвікі, прыбівай, незалежна ад таго, ты мужчына ці жанчына. У цябе зараз лепей атрымліваецца зарабляць, клас, тады я падтрымаю нечым іншым, а потым у мяне больш атрымліваецца зарабляць, ты падтрымаеш. І так яно будзе больш працаваць, і так больш людзі будуць проста больш шчаслівымі, таму што не будзе вось гэтага абавязку. Я згодна вельмі з тым, што павінен і павінна, яно вельмі ламае, яно не дапамагае стасункам і не дапамагае краіне, безумоўна. Калі б мы рабілі тое, што мы шчыра дамаўляемся і шчыра хочам, калі б мы дамаўляліся, а не уваходзілі ў гэтыя ўжо пратоптаныя трапінкі сацыяльных стэрэатыпаў, я лічу, што мы б дасягнулі шмат большага. Наста, на гэтым скончым. Дзякуй табе вялікі. Я нагадаю, што гендерная экспертка, праваабаронца Наста Базар сёння была госцей нашага жывога эфіру. Мы размаўлялі пра справаздачу наконт дыскрымінацыі жанчын, якая была прадстаўленая ў Жэневе, у ААН. І іх было дзве справаздачы, адна ад беларускіх НДА, другая ад беларускай дзяржавы. І вось што, ў прынцыпе, з гэтага ўсяго атрымалася, Наста нам сёння расказала літаральна праз 8 хвілін. У нас будзе эфір з Натальяй Васілевіч, з тэалагіняй, а я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Дзякуй. Да пабачэння. Да пабачэння.